У 30-е гады ва ўсходняй Беларусі разгортвалася калектывізацыя, а 40-е сталі пераломнымі для лёсу шматлікіх беларускіх сем'яў. Ліхалецце вайны і далейшае аднаўленне мірнага жыцця сталі сапраўдным выпрабаваннем для краіны. Менавіта ў гэты час Васіль Уладзімірович Быкаў становіцца на раздарожжы паміж мастаком і пісьменнікам. Ён пісаў пра ўнутраную трагедыю і непазбежны выбар, з якім сутыкнецца чалавек. І на працягу ўсяго жыцця вымушаны быў рабіць такі выбар сам. Вёска Бычкі Ушацкага района, што на Віцебшчыне. Менавіта тут, у сялянскай сям'і, 19 чэрвеня 1924 года нарадзіўся будучы пісьменнік Васіль Быкаў. У кнізе ўспамінаў ён з вялікай павагай і любоўю узгадвае сваіх бацькоў, брат Міколу, сястру Валянціну. Але ў той жа час тэма дзяцінства не была надта ўпадабаная для Быкава. Перыяд 30-х гадоў стаўся вельмі складаным для вясковай сям'і. Безнадзейная калектывізацыя, голад, галеча. Аддушына вось гэтае возера, якое захапляе сваёй прыгажосцю і зараз. Яго Быкаў любіў. Незважаючы на складаныя умовы, веліч і моц мясцовых краявідаў, напэўна, у нечым сталі своеасаблівым промнем, што абудзіў прагу да прыгожага. Быкаў гэта чалавек, які вайну, як кажуць, адчуў на самім сабе, прапусціў яе праз свой лёс. То есть Быкаў і вайна вельмі паяднаныя. Это чалавек, які выпрабаваў саму вайну. Але перад вайной ён сябе праявіў як чалавек, які імкнецца да мастацтва. У яго быў талент. Ён застаўся гэты талент. У яго была схільнасць да мастацкага асэнсавання свету. Урывак з кнігі ўспамінаў «Доўгая дарога дадому». Маляваць пачаў рана, можа, з 3-й ці 4-й клясы. Як звычайна, алоўкам ці акварэльнымі фарбамі для насценнай газеты. Розныя школьныя дапаможнікі, карты, схемы. Але якое выяўленчае мастацтва ў вёсцы? Ды ўсё ж знайшлося. Так юны Васіль захапіўся маляваннем. Як узгадвае Быкаў у сваёй кнізе ўспамінаў, у суседняй вёсцы жыў селянін Бобрык. У яго было некалькі карцін, намаляваных алеем, а таксама часопісы «Ніва» і «Аганёк», дзе можна было пазнаёміцца з рэпрадукцыямі знакамітых мастакоў. Магчыма, гэта і было штуршком да захаплення хлопца. Спачатку маляваў для школьнай газеты і юнацкіх конкурсаў. Але гэтага было мала. І Васіль Быкаў вырашае падаваць дакументы ў Віцебскае мастацкае вучылішча. Гэтая альма-матэр, для багата якіх знакамітых мастакоў, была адкрыта ў 1919 годзе Маркам Шагалам. Тут выкладалі настаўнікі з гучнымі імёнамі. Напрыклад, Юдэль Пен, Лазар Лісіцкі, Казімір Малевіч. Дарэчы, атмасфера вучылішча была досыць дэмакратычнай і, безумоўна, творчай. Менавіта сюды і паступіў Васіль Быкаў. Спачатку на мастацкае аддзяленне, пасля на толькі адкрытае скульптурнае. Урывак з кнігі ўспамінаў «Доўгая дарога дадому». Скульптура ўвогуле давалася мне лёгка, але падабалася менш, чым жывапіс. Шмат ляпілі анатомію. Фрагменты класікаў, мікеланджэлаўскага Давіда, насы, вушы, твар – тое было не цяжка. Болей клопату было з кампазіцыямі, адна- і дзвюхфігурнымі. Маёй курсавой работай стала фігура пагранічніка ў шынялі з вінтоўкай і біноклем каля вачэй. Выкладчыца пахваліла. Вучыўся малады Васіль тут нядоўга, у 1939-40 гадах. Быў вымушаны скончыць заўчасна вучобу па прычыне адмены стыпендый. Больш таго, была ўведзена плата за навучанне, а гэтага просты хлопец з вёскі пацягнуць не змог. «Шкада, Быкаў мог бы вучыцца», – сказаў адзін з выкладчыкаў вучылішча, калі Васіль прыйшоў у канцылярыю па дакументы. Яму таксама было шкада, але не было аніякай фінансавай магчымасці працягнуць навучанне. Бедныя бацькі з вёскі дапамагчы не маглі. Тады былы студэнт здаў апошнюю кашулю ў камісіёнку, набыў білет да Полацка, 2 булкі і прыехаў у родную вёску, у 10 клас школы. У Віцебск юнак пасля ўсё ж такі вярнуўся зноў, на гэты раз для таго, каб вучыцца ў школе фабрычна-завадскога навучання. Там стыпендыю плацілі, і такіх праблем з вопраткай харчаваннем не паўставала. Але прага да прыгожага не пакідала маладога чалавека. Увечары ён падыходзіў пад вокны мастацкага вучылішча і глядзеў паверх фіранак на захінутыя анучамі скульптуры.
Яму было сорамна і балюча. А 22 чэрвеня 1941 пачалася Вялікая айчынная вайна. Спыніўся звыклы бег часу. Пра мастацтва для Васіля Быкава гаворкі быць не магло. Спачатку ён быў байцом інжынернага батальёна, будаваў ваенныя аб'екты. У шэрагі Чырвонай арміі Васіль Быкаў быў прызваны ў 1942 годзе. Быў узводным стралковага ўзвода, пазней узвода аўтаматчыкаў, узвода проціватанкавых гармат. Ваяваў на другім і трэцім украінскіх франтах. Яго шлях да перамогі пралягаў праз Румынію, Балгарыю, Венгрыю, Югаславію, Аўстрыю. У гэты жорсткі і страшны перыяд Васіль нават намагаўся рабіць невялічкія замалёўкі, яшчэ не пісаў, але менавіта падзеі таго часу стануць асноўнай тэмай творчасці будучага пісьменніка. Неяк Васіль Быкаў у пошуках фруктовай гарбаты адстаў ад свайго батальёна. Такая недарэчнасць амаль не абярнулася трагічна. Самотны вайсковец быў прыняты за шпіёна і кінуты ў заключэнне. Хутчэй за ўсё яго чакаў расстрэл. Яму ўдалося ўцячы, але на працягу ўсёй вайны маладому хлопцу Васілю выпадала змагацца за жыццё, сваё і сяброў. Ён быў ранены неаднаразова, а на радзіму ў Бучкі нават прыйшла пахаронка. Ваш сын і брат, лейтенант Быков Василь Владимирович, погиб смертью храбрых и похоронен в Кировоградской области в деревне Северинка. У вугалку нашай кубліцкай школы, які прысвечаны Васілю Быкаву, знаходзіцца незвычайнае пісьмо. Гэта подлиннае пісьмо Васіля Быкава з фронту сваім родным. Ён вельмі доўгі час не пісаў, родныя атрымалі пахаронку на тое, што ён ужо загінуўшы, і вось прыйшло гэтае пісьмо, у якім ён пытаецца пра свайго суседа, цікавіцца жыццём свайго бацькі, маці, сястры, брата. Яму хочацца даведацца, як яны жывуць. І асабліва ён указвае на тое, што ён не забыўся сваю мову, што ён памятае сваю мову, хоць доўгі час не сустракаўся менавіта з беларусамі, таму што і фронт, і жыццё на Ўкраіне як бы было па іншыя мовы ён чуў. Пісьмо гэта было знойдзена вучнямі нашай школы у старым доме, у былым доме, які у вёсцы Бычкі, і перададзены вось прынесены ў наш вугалок, які дзе зараз і захоўваецца. Чалавека з тонкай душой мастака выпрабаванні вайны маглі зламаць незваротна. Але Васіль Быкаў вытрываў і стаў мацнейшым. Яго лёс вёў да іншага. Такая была патрэба у чалавеку апісаць усё тое, што ён убачыў, але апісаць па-свойму, так, як ён адчуваў, так, як ён разумеў. І гэтае сваё, гэта была праўда вайны, якая была ўбачана самім удзельнікам гэтай вайны. Для Быкава неважна было ахапіць, скажам, усе праблемы ваеннага часу. Для Быкава вельмі важна было паказаць чалавека, які папаў у гэтую ваенную калатнечу. Вот як сябе чалавек паводзіць, як ён сябе адчувае, ці застаецца чалавек чалавекам. Тады я падымаюся з долу. З'яўленне таварышаў прыўзнімае надо мной нестрываную глыбу самотнасці. Праўда, я адчуваю, што давядзецца мне ўсё растлумачыць і за штось адказаць. Але я не баюся. Што б са мной не сталася яшчэ горш і страшней, чым сёння, мне ўжо ніколі не будзе. Пасля заканчэння вайны лейтенант Быкаў яшчэ пэўны час правіў у войску. Мірнае жыццё зноў хацеў звязаць з мастацтвам, але ані ў Мінску, ані ў Віцебску ў той час спецыялізаваная вучэльня не працавала. Так у 1947 годзе дэмабілізаваны Васіль Быкаў прыехаў у Гродна. Першае месца працы гэта ў гродзенскіх мастацкіх майстэрнях. Калі яго дэмабілізавалі, адна вайна навучыла яго нечаму. А некія задаткі мастака ўсё-такі былі. Крышку вучыўся у Віцебскім мастацкім вучылішчы. І таму ён, канешне, прыехаў Гродна толькі таму, што тут былі мастацкай майстэрні. Вот і ўсё. Але, між іншым, ён доўга там не затрымаўся. Як мастак Васіль Быкаў у Гродна рабіў шыльды для кінатэатра. Вялікага заробку з таго не было.
Амаль выпадковае знаёмства з адным з супрацоўнікаў газеты «Гарадзенская праўда» паспрыяла таму, што Быкаў пайшоў уладкоўвацца туды на працу. Добра ведаў беларускую мову. Якраз у гэты час частка тыражу газеты пачала выходзіць па-беларуску, і маладога Васіля адразу ўзялі карэктарам гэтага выдання. Урывак з кнігі ўспамінаў «Доўгая дарога дадому». Пачыналася новая старонка маёй біяграфіі. Здавалася мне, што я выходзіў на нейкую прамую, але толькі здавалася. Наперадзе яшчэ былі выкруты лёсу, пякельныя рэцыдывы ўсё той жа ваеншчыны, якая ўпарта не хацела выпушчаць мяне з сваіх жалезных абдымкаў. У сваіх успамінах Васіль Быкаў узгадвае пра тое, што творчую працу ў Гродна абарвалі ваенныя зборы, што ладзіліся для запаснікаў. Праз некаторы час пасля збораў прыйшоў прыказ аб залічэнні Быкава ў шэрагі савецкай арміі. Спачатку яго накіравалі ў Слонім, пасля на далёкі ўсход, куды ён адправіўся ўжо з жонкай, выпускніцай Гродненскага педінстытута Надзеяй Андрэеўнай Кулагінай. У жорсткіх умовах службы мары пра мастацтва адышлі яшчэ далей. Але ў гэты перыяд пакрысе пачаў прабівацца літаратурны талент Быкава. У той час ствараўся саюз пісьменнікаў. Это 46-48 гады. Сюды прыслалі Анатолія Астрейку. Так што Быкаў прыехаў якраз калі варушылася нешта наконт стварэння саюза. І, магчыма, не без гэтых спроб стварыць пісьменніцкую арганізацыю, Быкаў павярнуўся ад мастацкіх майстэрняў да газеты. У 1955 годзе ўжо маёр Васіль Быкаў разам з сям'ёй зноў вяртаецца ў Гродна. Доўгі час не маглі ўладкавацца на кватэру. Неабходна было наладжваць побыт, перарваны 6гадовай адсутнасцю на далёкім усходзе. З працай было прасцей. Чакала так добра вядомая «Гарадзенская праўда», у якой і працаваў да 1972 года. Васілій Быкаў, не маючы спецыяльнай адукацыі, ён не вучыўся беларускай мове, толькі у школе, але ён быў настолькі самаадукаваны і настолькі быў самародак, што ён вельмі добра рэдагаваў творы вельмі масцітых ужо журналістаў. І так у яго гэта добра атрымлівалася, што нават была ўведзена такая пасада ў рэдакцыі стыль-рэдактар. Ветэраны Гродзенскай праўды заўжды вельмі цёпла адгукаліся пра Васіля Быкава. Яны расказвалі, які гэта быў сціплы чалавек, які добразычлівы. Ён быў такі маўклівы і не вельмі многа гаварыў, і заўсёды сядзеў ціха, нешта думаў, нешта крэсліў на паперы. У гэты час Васіль Быкаў усё больш паглыбляецца ў свет літаратуры. Ідэя стаць прафесійным майстрам пэндзля ці алоўка адсунулася канчаткова. Але Васіль Уладзімірович паступова гадуе і ўзмацняе сябе як іншы мастак літаратурнага слова. Яшчэ калі падыходзіць да асобы мастака, то Быкаў быў у шырокім сэнсе мастаком. Ён быў жывапісцам, і ён быў мастаком слова. А мастак слова – гэта сінонім слова пісьменнік. Но у адношенні да Быкава мы можам сказаць, што гэта яшчэ і мастак, які не з дапамогай фарбы, пэндзля маляваў, а маляваў з дапамогай слова. Апынуўшыся на раздарожжы мастацтва і літаратуры, Васіль Быкаў пайшоў па апошнім шляху, захаваўшы сімпатыю да першага. Яшчэ з дзяцінства яго прага да малявання ішла побач з любоўю да кніжнага слова. Як узгадвае сам Быкаў, яго першай кнігай у жыцці, як для чытача, стаў пачуты ад бацькі твор Міхася Ленькова, а яго першым грунтоўным творам як пісьменніка стаў «Апошні баец», датаваны 1957 годам. Магутныя выбухі на момант асляпілі сяржанта. Тугое паветра ўзрыву ударыла ў твар. Ён выбег на дарогу і угледзеўся, шукаючы ворагаў. Тады ён не думаў, што можа загінуць ад сваёй жа бомбы. Ён, бадай, здзівіўся б, калі хто б сказаў яму пра тое. Пятрусь бездумна сунуўся ў самае пекла выбухаў. У 60-е гады пабачылі свет «Жураўліны крык», «Альпійская балада», «Праклятая вышыня», «Круглянскі мост». У 70-е «Сотнікаў», «Абеліск», «Дажыць да світання», «Пайсці і не вярнуцца» і іншыя. Творы Быкава друкаваліся ў часопісах Беларусі і за мяжой. Для «Новага міра» аўтар сам перакладаў на рускую мову.
Імя Быкова набывала папулярнасць, але праўда пра вайну ў савецкі час не магла пазбегнуць купюр. Не так даўно выйшла новае выданне аповесці Васіля Быкова «Мёртвым не баліць», у якое былі вернутыя ўрыўкі, выкрэсленыя савецкімі цэнзарамі. Дарэчы, на вукладцы малюнак самога аўтара. У 60-е гады нават падчышчаная аповесць «Мёртвым не баліць» мела вялікі рэзананс у грамадстве. Моцную крытыку і нават пераслед на пісьменніка выклікалі яго пэўныя ідэалагічныя адыходы ад усталяваўшайся савецкай дактрыны. Напрыклад, балючай тэмай стаў вобраз савецкага асабіста Сахно, які часам у дачыненні да сваіх салдат мог сябе паводзіць больш люта, чым вораг. Незважаючы на ўсе цяжкасці, пісьменнік вытрываў. Занадта глыбока увагнана ў свядомасць многіх ганебная нявольніцкая мараль, як бы чаго не выйшла. І калі здарыцца, што дзе-небудзь слязьмі абальецца праўда, хіба хто коліч не памяркуе. А ці не лепш пераседзець, перамаўчаць, перастаяць за вуглом, адвярнуцца. Ён быў вельмі строгім і паслядоўным у своих моральных принципах. Не на йоту не отходил от позиции сумленности, правды, чего бы это ему не каштовало. Это вот у дробным и у великим во ўсім он заставаўся самим собой и был верным вот гэтым своим принципам, якія реализовывают творчасць. Быкаў падышоў да асэнсавання вайны, як я ўжо гаварыў, па-свойму. Ён паказаў не толькі, так сказать, узлёт, вот эту перамогу ваенную, але ён паказаў трагедыю ваенную. Разумееце, вот эту трагедыю чалавечага лёсу. І гэта уступала ў канфлікт з агульнай прынятай тэндэнцыяй адлюстравання ваенных падзей. Канешне, Быкаў па-свойму паказваў, і вялікая частка людзей, франтавікоў асабліва, тых, якія ў акопах былі, якія, вот, як і Быкаў, так сказать, артылерысты і так далей, гінулі на вайне, яны ўспрымалі Быкава як рэаліста, чалавека, які паказаў праўдзівую вайну. Значыць, яны яго ўспрымалі, і творы падабаліся, так? А з другого боку, як я вже сказав, не падабалася той номенклатуры, якая вот лічыла, што Быкаў пачынае тармашыць, варашыць, ну, нешта шукаць на вайне такое, якое не прыдаць годнасці савецкаму народу. Хоць, канешне, Быкаў пра гэта нават у яго думак такіх не было. З пасады сакратара Гарадзенскага саюза пісьменнікаў у 1978 годзе Васіль Быкаў пераехаў у Мінск. Тут ён напісаў так добра вядомыя сёння апавяданні, сярод якіх «Знак бяды», «Кар'ер», «У тумане», «Аблава». А таксама займаўся грамадскай дзейнасцю, быў дэпутатам Вярхоўнага Савета БССР. На пачатку 90-х узначальваў згрунтаванне беларусаў свету бацькаўшчына. Мінск стаў новым домам і новай старонкай для асабістага жыцця Васіля Уладзіміровича. Незважаючы на росквіт пісьменніцкай кар'еры, Васіль Уладзімірович не пакінуў маляваць. Маляванне было аматарскай справай. У ім раскрываліся іншыя бакі быкаўскага свету, дзе было месца і гумару, і самаіроніі. Сёння ў Ждановічах пад Мінскам дзейнічае музей Быкава, створаны на базе асабістай дачы пісьменніка і яго другой жонкі Ірыны Міхайлаўны. Тут можна даведацца і пра Быкава мастака. Прыватных карцін не так многа, а малюнкі графічныя, іх вельмі шмат. У асноўным у Ірыны Міхайлаўны, ўдавы пісьменніка, захоўваюцца гэтыя нататнікі цэлыя. Гэта своеасаблівы дзённік пісьменніка з яго цягай да малявання. Што датычыць яго вандровак, якія ён вельмі любіў і не толькі бываў па Беларусі, але і палову свету аб'ездзіў. І гэта, што датычыць дачнага жыцця, ад самага фундамента да азелянення, як тут все адбывалася, як веранда надбудавана была пазней. Таму можна прасачыць гэта жыццё пісьменніка не толькі у подпісах, але і уявіць яго пазіцыю. 80-е гады сталі часам асаблівага ўшанавання Васіля Быкава.
Не толькі сярод чытацкай аўдыторыі, але і на дзяржаўным узроўні. У 1980 годзе ён атрымаў званне народнага пісьменніка Беларусі, а ў 1986 годзе узнагароджаны ленінскай прэміяй за аповесць «Знак бяды». З цярплівай ненасытнасцю карова скубла воглую зранку траву. Так пачынаецца аповесць «Знак бяды». Па ўспамінах самога аўтара ўсё пачалося менавіта з гэтага радка, які нарадзіўся, калі Быкаў быў на адпачынку. Вярнуўшыся ў Мінск, ён запісаў гэтыя словы, якія сталі пачаткам гісторыі пра чалавечую трагедыю, што хвалюе сэрцы і розуму чытачоў ва ўсім свеце. Зрэшты, знак гэты ляжаў тут на ўсім. І толькі маладая, тоненькая ліпка здавалася увасабленнем надзеі і другога, інакшага жыцця. Напэўна, ўсё астатняе належала тут мінуламу, скаронаму тленам і небыццём. Усё, апроч непадуладнай часу цярплівай і негаваркой чалавечай памяці, надзеленай спрадвечнай здольнасцю ператвараць мінулае ў цяперашняе, звязваць сучаснае з будучым. Многія творы Васіля Быкава экранізаваны. Гледачу добра вядомыя фільмы «Трэцяя ракета», «Альпійская балада», «Знак бяды», «У тумане». Здавалася б, тут маглі ўвасобіцца не толькі літаратурныя, але і візуальныя, мастацкія вобразы быкаўскіх герояў. Стаўленне ж самога аўтара да экранізацыі было неадназначным. Да экранізацыі сваіх твораў Васіль Владимирович ставіўся даволі адмоўна. Адзін удалы такой кінаверсіі ён лічыў фільм Ларысы Шапіцька «Узыходжанне» па аповесці сотнікаў. Астатнія не радавалі пісьменніка, таму што быў іншы мастацкі погляд у рэжысёраў. Трэба было неяк аб'яднаць вось гэта прагу тое, што хацеў сказаць сам пісьменнік, з тым, як гэта бачыў рэжысёр, пастаноўшчык, прадзюсары. І яны вельмі часта, плюс цэнзура, вельмі часта не супадала, што павінна быць у кадры, а што павінна быць за кадрам. І вельмі часта атрымлівалася, што тое, што для пісьменніка было галоўнае, для прадзюсараў было на другім месцы. Апошняй кнігай Васіля Быкава стала выдадзеная ў 2002 годзе «Доўгая дарога дадому». У нядоўгім часе пасля выхаду гэтай кнігі ўспамінаў яго жыццёвая дарога зноў правяла пісьменніка на радзіму, у Беларусь, якую любіў і ніколі не пакідаў сэрцам і ў думках. Напрыканцы 90-х гадоў Васіль Быкаў жыў за мяжой, але ў маі 2003 года, ужо змагаючыся з хваробай, прыехаў для вырашэння асабістых спраў у Беларусь. Так сталася, што сэрца пісьменніка спынілася ў Бараўлянах 22 чэрвеня. Пахаваны Васіль Уладзімірович на ўсходніх могілках Мінска. Па яго апошняй волі на магіле стаіць валун-помнік. Грунтоўны, стойкі, непадуладны знешнім стыхіям і ў той жа час сціплы, просты і зразумелы. Быў высабленне асноўных рысаў характару самога пісьменніка і яго адбітка ў літаратуры. Я б сказаў, што ён летапісец чалавечай душы на вайне. Можа быць, гэта будзе болей правільна. Таму што тая ж праблема, якая Быкавым падымалася ў яго ваенных творах, яна потым падымалася ў іншых творах, ужо не на ваенную тэму. Вот як чалавек застаецца чалавекам ці не застаецца чалавекам у вельмі крытычных жыццёвых сітуацыях. З цягам часу прыйдзе кожны чалавек да Быкава. Ён усвядоміць яго, прачытае яго творы і асэнсуе асобу Быкава, паставіць яе ў кантэкст таго часу, які Быкаў жыў, і таго часу, у якім будзе жыць гэты чалавек, гэты чытач. Тэмы і праблемы, якія падымаў Быкаў, яны вечныя, яны агульначалавечыя. Поэтому они, конечно, не зникнут, и Быков застанется. Мне хотелось бы видеть нашу жизнь максимально отраженную в литературе с максимальной правдивостью. Вот. А потому как именно эта правда, она может быть только лишь однозначной, и если сейчас есть какие-то неясности насчет того, как будет дальше, так максимальная правдивость литературы и искусства будет способствовать выработке ответа на вопрос, и как жить дальше, по-настоящему.
Нарадзіўшыся з душой мастака і чулым успрыняццем свету, Васіль Быкаў прайшоў праз выпрабаванне страху, страт і складанай рэчаіснасці. Сусветна знакамітым мастаком ён так і не стаў. Лёс вызначыў іначай. І сёння на кніжных паліцах стаяць творы пісьменніка Быкава, напоўненыя вялікім гуманізмам і павагай да чалавечай асобы.